Дзе Уладзімір Някляеў? 27 снежня з раніцы жонка Уладзіміра Някляева Вольга прыйшла ў Генеральную пракуратуру, каб атрымаць адказы на свае ранейшыя скаргі на тое, што да мужа не дапускаюць адваката. Вынік: скаргі дагэтуль не разгледжаныя, паведамілі жонцы былога кандыдата ў прэзідэнты. Они еще жалобу не рассматривали, несмотря на то, что она была зарегистрирована в пятницу. Сказали подойти после обеда. Сейчас они конкретно исполнителю ее передают. Уладзіміра Някляева ўвечары 19 снежня збілі. У цяжкім стане кандыдата прывезлі ў шпіталь, але праз некалькі гадзінаў яго забралі адтуль супрацоўнікі спецслужбаў. Паводле афіцыйных звестак, Някляева трымаюць у турме КДБ, але не дапускаюць да яго адваката. Грамадскасць баіцца, што з Някляевым можа здарыцца самае горшае. Сябры Саюза пісьменнікаў Сяргей Законнікаў, Уладзімір Арлоў, Алесь Разанаў, а таксама філосаф Валянцін Акудовіч і рэжысэр Уладзімір Колас таксама падалі ў пракуратуру Беларусі заяву з патрабаваннем дапусціць да Някляева адваката. Зараз, што творыць сённяшняя ўлада ў Беларусі, гэта яшчэ намнога больш езуіцкая улада, найбольш цынічная, чым нават тыя жорсткія рэжымы, якія былі ў гэтым свеце. Вольга Някляева з пракуратуры адправілася ў КДБ перадаваць чарговую скаргу. Они никаких ответов не дают, просто приняли мою жалобу о том, что не предоставляется правовая защита моему мужу, и адвокат не может с ним встретиться. Какие сведения у вас? У меня до сих пор нету никаких сведений. И до сих пор я заявляю, что официально мне никто не подтверждает, что он находится в СИЗО КДБ. Никто из сотрудников КДБ мне не позвонил. И не пришло никакое уведомление или, я не знаю, может быть, хотя бы даже по почте. А скажите, почему КГБ не дает встречи с адвокатом, по вашему мнению? Почему КГБ не дает Ну, встречи? его просто изолируют. А почему? В чем причина, по вашему Ну, я думаю, что давят. Хаця ну вот зараз проста прынялі вот вашу паперу, і ўсё, больш нічога не Все, сказалі. нет, они ничего не знают. Они просто принимают заявление. Ваши дальнейшие дзеянні, што вы будзеце рабіць? Ну, калі мы не получим отказы на наши скаргі, будем збіраць усе гэтыя скаргі і далей, можа, і міжнародныя прававыя арганізацыі.